Здароў. Сёння 22 снежня і гэта маў быць чарговы дыалог з Декскейлера, але за цэлы тыдзень я ні халеры не зрабіў, як можна тут заўважыць, да ён ужо 13. Вось нешчаслівы дыалог, вось таму нічога не зрабіў. Так, пакуль што ў мяне ў працэсе адна фіча, вот якраз гэты рэкрутмент левел, то каб у нас быў асобны левел, дзе мы можам асобна наймаць ворагаў. Дарэчы, я забыўся, можна было бы прынамсі Unity адкрыць. Шчыра, мне вельмі лень гэта хоць яксьці монтаваць, таму вот гэты працэс з адкрыццём Unity я нават не буду вырезаць, а тым часам, пакуль оно будзе там прасірацца, загружацца, я покажу, ой, такое, што гэта, ё-маё. Так, затое за гэты тыдзень я намаляваў вось гэтую бздуру, і я амаль што PNG тюбер цяпер, што Unity запусціўся. Ідзі адсюль. Да, значыць, я ўжо зрабіў гэтую мадэльку, да, у меня тут шмат рэферэнсаў, розныя рандомныя антропаморфныя козлы, парочка малюнкаў майго козла, і вот это яшчэ якраз такі відос, з якога я прыклад браў, як увогуле гэта рабіць. Да, ён фактычна нарэзаны, то бок усё асобнымі пластамі, усё замяняецца, усё вот прям прыгожа зроблена і ўсё паразбівана вот нават на асобна. Да, у меня ў выніку атрымалася нават так, што кожны колер над сваім асобным пласту, і то бок у мяне нідзе няма два колеры на адным пласту. Вот нават гэтыя палосачкі вось усе вось так вось накладваюцца. Да, такое вясёлае. Мне засталося усяго нічога экспартаваць гэтае гано і запіхаць яго ў адмысловую праграму. Як я разумею, хутчэй за ўсё я буду выкарыстоўваць PNG Tuber Plus, так неяк завесана, у апісанні напишу назву, калі раптам кагосьці зацікавіла, і тады буду спрабаваць ужо. Вельмі спадзяюся, што на наступны дыалог вось я ўжо прыйду паўнавартасны з вось такой штуковінай. А што ўласна было вот quote-unquote зроблена за гэты тыдзень, фактычна уся праца, што была, яна пад капотам. То бок змены па коду адбываліся, я паперарабляў некаторыя штукі, каб вот можна было якраз інтэграваць вось гэты ўзровень. Калі вось так вось глядзець, што памянялася, то калі зайсці на другі ўзровень, то тут ні халеры не адбудзецца, таму што да, ён будзе калісьці рэкрутмент левел якраз такі, і вось тут у нас з'явяцца чувакі, аднаго з якіх мы зможам бясплатна абраць да сябе ў каманду. Пакуль што тут нікога няма, як можна заўважыць, фарыл, але затое я дадаў каманду, якая скіп, просто скіп, чит, не каманду, просто скіп, ён пропускае ўзровень. Да, вот яно мне якраз трэба было дзеля вось гэтага ўзроўня, але тут можна, дзякуючы існаванню гэтай каманды, я магу цяпер скіпаць спакойна і гэтыя. Да, але я яго не магу выкарыстоўваць на мапе. Так, у меня читы ломаются постоянно, чамусьці. Але я лень фіксіць, таму што это читы просто. Ну ладно, вось, тут я скіпнуць яго не магу, і ён маў напісаць нават быў памылку. Ух ты, блядь. Ён маў напісаць памылку, што скіпаць не можна, няма ўзроўня, няма што скіпаць, але вот узровень ёсць, усё скіпаецца. Хз, чамусь ён памылку не піша, ну ладно. Абыдуся. Ой, зноў жа все, вот да, у меня вот тут ёсць трекер прадуктыўнасці, вось гэта папярэдні тыдзень, колькі я ўсяго быў зрабіў, вот якім, да, это памадора, то бок 25 хвілін, вот это падыход, один заход, і вось да, у один дзень 12 памадорак таких, типа, ёб твою мать. За гэты тыдзень, як можна заўважыць, няшмат атрымалася іх. Зноў жа, цяпер спадзяюся, што да, на наступны тыдзень я ўсё-таки зраблю хоць сколькі-то больш, і будзе мне больш чаго паказаць. Я музыку забыўся ўключыць, да, я спецыяльна тут я абраў, але не ўключыў. Ну ладно, без музыкі будзе ў нас траур. Да пабачэння.